Латвія закрыла мяжу з Беларусю. Украіна цісне на Лукашэнку. Чарговая жудасная ноч у Кіеве, трагедыя ў Берасці і найвышэйшы ўзровень небяспекі ад сіноптыкаў. Пра гэта і не толькі ў кароткім выданні навінаў суботы 1 жніўня на Белсаце. Пачынаем. Латвія ўвечары пятніцы закрыла адзіны памежны пераход на мяжы з Беларусю. Латвійскі міністр унутраных спраў Яніс Домбрава ў соцсетках паведаміў, што адбылося гэта з тэхнічных прычынаў і параіў грамадзянам, якія яшчэ застаюцца ў Беларусі, вяртацца іншымі шляхамі. У латвійскай памежнай службе ўдакладнілі, што вядзецца праз бой у працы інфармацыйных сістэмаў. Поўнае закрыццё мяжы пацвердзілі ў беларускім дзяржаўным памежным камітэце. Калі памежны пераход адновіць працу, не паведамляецца. Станам на 10:30 пункт пропуску ўсё яшчэ не працаваў. Нагадаем, яшчэ 30 ліпеня МУС Латвіі заклікаў сваіх грамадзянаў не здзяйсняць паездак у Беларусь, а ўсім, хто там перабывае, неадкладна вярнуцца на радзіму. Цяпер Латвія – асноўны кірунак для мігрантаў, што спрабуюць прарвацца ў еўразвяз з тэрыторыі Беларусі. З пачатку года тут было перадухілена больш за 9 тысяч спробаў нелегальнага мінання мяжы. Яшчэ адна жудасная ноч у Кіеве. Расейцы скіравалі на ўкраінскую сталіцу звыш 20 балістычных і гіпергукавых ракетаў, дзясяткі беспілотнікаў. У 5 раёнах гораду пашкоджаны жылыя і адміністрацыйныя будынкі. Пад удар трапіла і тэрыторыя кіеўскай кінастудыі. Згодна папярэдняй інфармацыі мясцовых уладаў, загінулі штонайменей 9 чалавек. Яшчэ каля 30 пацярпелі, сярод загінулых і параненых 4 дзяцей. Сейчас 30 и сирена. Я сразу встала, бегом туда вот до лифтована. И вот тут же моментально вот эти выбухи. Бух-бух. И у нас тут почали сыпаться потолки. Масаваныя расійскія ўдары ў ноч на 1 жніўня зазнала таксама Кіеўская вобласць. У Бучанскім раёне знішчаны прамысловы аб'ект. У Сумской, Днепропетровской и Харьковской областях ад атак беспилотников потерпели як найменей 10 человек. Одна особа загинула ў выніку ночного удару по Краматорску. А ў Полтаве паветраным ударом быў знішчаны сартавальны тэрмінал прадпрыемства «Новая пошта». У Генеральной прокуратуры Украины подтвердили атрыманне звароту офису президента об разглядзе магчымасці завядзення крымінальнай справы супраць Александра Лукашэнкі за саўдзел у расійскай агрэсіі. Прадстаўніцтва ведомства Мар'яна Гаёўская адзначыла, што пакуль ніякіх працэсуальных пастановаў з нагоды гэтага звароту прынята не было. Такі крок украінскіх уладаў яшчэ адзін сігнал Лукашэнку аб недапушчальнасці далейшай дапамогі ў расійскай агрэсіі і немінучай адказнасці, мяркуе украінскі журналіст Дмітрый Гардон. У эфіры студыі Белсат ён зазначыў, што падобны ціск на афіцыйны Менск з боку Кіева будзе працягвацца як па дыпламатычнай, гэтак і па вайсковай лініях. У Лукашенко месяц, чуть больше назад, побывала наша делегация представителей государства Украина, где ему все рассказали наглядно, что если он и дальше будет предоставлять России территорию Беларуси для нанесения ударов по территории Украины, ну, значит, мы будем бить по территории Беларуси. Не по мирным белорусам, которых мы любим. Мы очень любим белорусский народ и относимся к нему с огромной симпатией и со всеми человеческими такими проявлениями, а именно по объектам, которые представляют для Украины интерес. Італія спыніць дзеянне шэнгенскага пагаднення з Іспаніяй праз міграцыйны крызіс. Адпаведную пастанову прыняло мясцовае міністэрства ўнутраных справаў. На марскіх і авіяцыйных шляхах увядуць памежны кантроль, заявіла прэм'ер-міністрка Італіі Джорджа Мелоні. Пастанова італьянскага ўраду – рэакцыя на падзеі ў іспанскім эксклаве Сеута на афрыканскім кантыненце, што мае сухаземную мяжу з Марока. Адтуль на іспанскую тэрыторыю за апошнія некалькі сотняў прарваліся дзесяткі тысячаў нелегальных мігрантаў. Паводле ўладаў Іспаніі большасць з іх ужо вярнуліся ў Марока. Прэм'ер-міністр Педро Санчес абвінаваціў у крызісе банды. Дзве беларускі атрымалі штрафы пры спробе перасячы мяжу. Пра гэта паведаміў беларускі дзяржаўны памежны камітэт. Паводле ведомства, абодва выпадкі здарыліся на пункце пропуску Каменны Лог на беларуска-літоўскай мяжы. У першым грамадзянка рэспублікі спрабавала выехаць з Беларусі з пашпартам замежнай дзяржавы.
За гэта яе аштрафавалі і не выпусцілі з краіны. Яшчэ адна беларуская грамадзянка, якая жыве ў Канадзе, спрабавала ўехаць у Беларусь паводле пратэрмінаванага амаль як 2 гады пашпарту. Дакумент забралі і таксама выпісалі штраф. На тым жа пункце пропуску памежнікі выявілі і літоўскага грамадзяніна, які сабе сам падоўжыў тэрмін дзеяння страхоўкі. У дачыненні яго распачалі правяранне ў межах крымінальнай справы. Сярод затрыманых удзельнікаў турзлёту пад Расонамі аказаліся 68 замежнікаў, 1 грамадзянін Ізраілю і 67 расейцаў. Пра гэта паведаміла раённае выданне «Гарадоцкі веснік». Паводле дзяржсмі арганізатары, цытата, фактычна уцягнулі замежнікаў у супрацьпраўныя дзеянні. Подле раённай газеты ў лагеры Rainbow Family былі 277 чалавек, сярод іх 26 дзяцей. На іх затрыманне кінулі больш за 130 сілавікоў, у тым ліку 89 амапаўцаў. Усіх удзельнікаў для разбірання на аўтобусах райвыканкаму даставілі ў Расонскі дом культуры. Дзяцей разам з бацькамі размясцілі ў фізкультурна-аздараўляльным комплексе. На затрыманых ужо склалі больш за 70 пратаколаў за несанкцыянаванае масавае мерапрыемства і распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў. 2 чалавекі затрыманыя як арганізатары падзеі. Очень часто вот с такого административного преследования как раз-таки начинались уголовные дела, потому что административное преследование дает формальную возможность для того, чтобы посмотреть содержание носителей информации, телефонов, ноутбуков и прочего. 3 чалавекі загінулі ў дарожным здарэнні ў Берасці. Трагедыя з удзелам 2 двухколавых транспартавых сродкаў адбылася на выездзе з гораду па вуліцы Маскоўскай познім вечарам пятніцы. 40-гадовы мясцовы жыхар на матацыкле «Хонда» сутыкнуўся са спадарожным мапедам «Вайпер», якім кіраваў 45-гадовы жыхар раёну. Абодва транспартавыя сродкі перакуліліся на дарозе. Іх кіроўцы і 32-гадовая пасажырка «Хонды» загінулі на месцы. Абставіны трагедыі цяпер высвятляюць следчыя. Кур'ёзны крадзеж у Менску. У жыхаркі сталіцы скралі шпіца коштам 2000 рублёў. Паводле міліцыі жанчына зайшла па пакупкі ў краму, а гадаванца прывязала каля ўваходу. Калі вярнулася, сабакі яна ўжо не знайшла. Паводле падазрэння ў злачынстве затрымалі 45-гадовага менчука. В тот вечер он также вышел в магазин и обратил внимание на оставленную без присмотра чужую собаку. Сделав покупки, мужчина на обратном пути забрал шпица и отнес его своей супруге. Свой поступок он объяснил тем, что взял собаку, чтобы заботиться о ней. Дорогостоящий питомец возвращен законной владелице. В отношении минчанина возбуждено уголовное дело за кражу. Апошні месяц лета стартуе з экстрэмальнай спёкі. У 2 вобласцях краіны сіноптыкі на сёння абвясцілі найвышэйшы чырвоны ўзровень небяспекі. На Гомельшчыне і Берасцейшчыне сёння днём чакаецца спёка да 37 градусаў. На большай частцы краіны слупок тэрмометра сягне 34. У сталічным рэгіёне чакаецца каля 30-32 градусаў гарачыні. А вось на поўначы і паўночным захадзе будзе прахалодней, каля плюс 26. У паўночна-заходніх раёнах краіны сіноптыкі таксама прагназуюць навальніцы, залевы і град. Парывы ветру падчас непагадзі могуць сягаць 24 метраў за секунду. Пра развіццё падзеяў апавядуць мае калегі ў вечаровым выданні «Аб'ектыву» о 19 гадзіне. Заклікаю падпісвацца на нашыя сацыяльныя сеткі, а таксама, калі для вас гэта бяспечна, паставіць лайк і пракаментаваць гэтае выданне ў Ютубе. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.